13 студзеня, панядзелак, у эфіры Белсат-Зум. З вами Віталь Бабін, навіны і размовы. Цягам бліжэйшай паўгадзіны вашай увазе запрашаю. Немагчымасць гарантаваць бяспеку. У ЦВК патлумачылі, чаму забаранілі беларусам галасаваць на выбарах за мяжою. Да 12 гадоў зняволення за заклік не чыніць гвалту. У Менску пачаўся суд над былымі міліцыянтамі. Скасаваць арыштаванаму Васілю Верамейчыку забарону на ўезд ва ўкраіну і Літву. Жонка былога байца палка Каліноўскага звярнулася да палітыкаў. Участкі для галасавання за мяжою на гэтак званых выбарах прэзідэнта сёлета не адкрываюць. З меркаванняў бяспекі заяўнік кіраўніка лукашэнкаўскага ЦВК Ігар Карпенка. Маўляў, ЦВК не можа зарганізаваць бяспечнага працэсу галасавання на участках, што раней ствараліся на тэрыторыі дыпламатычных прадстаўніцтваў Беларусі ў іншых краінах. Да таго ж у некаторых з іх, маўляў, значна скарацілася колькасць прадстаўнікоў. Паводле Карпенкі ў галасаванні за мяжой у час кампаніі 2020 года на замежных участках узялі ўдзел каля 18,5 тысяч грамадзянаў. Толькі 0,3% ад агульнай колькасці выбарнікаў. Адсутнасць сёлета участкаў за мяжою Карпенка не лічыць парушэннем правоў грамадзянаў, бо тыя, маўляў, могуць прыехаць у краіну і прагаласаваць у адным з 6 абласных цэнтраў. З намі на сувязі Анатоль Лябедзька, дырэктар Цэнтру «Еўрапейскі дыялог». Спадар Анатоль, вітаю вас. Вітанні. На ваш погляд, чаму ЦВК так баіцца галасавання беларусаў за мяжою? Ну, не толькі ЦВК. Тут у паніцы, у страху увесь рэжым. 2020 год прайшоў, але страхі засталіся. І сведчаннем гэтага з'яўляюцца брутальныя рэпрэсіі, канвеер працуе, і нават маючы сітуацыю сённяшняй Беларусі, якая нагадвае такі лагер з баракамі, тэмпература ў гэтых бараках палітычная адрозніваецца, але ўсё роўна гэта такі лагер. І нягледзячы на татальны кантроль над усім, усё роўна страхі застаюцца. Таму і было прынята такое рашэнне, якое перакрэслівае нават лукашэнкаўскую канстытуцыю і яго заканадаўства. І фактычна ад 300 тысяч да паўмільёна людзей лішаюць права выбару. Нават яго і так няма дэ-факта, але і дэ-юрэ вось гэтую велічэзную колькасць лішылі. Ну, верагоднасць, чаму так адбылося, яна прадказальная, бо тут за межамі Беларусі ўсё ж такі прыйдзе велічэзная колькасць людзей, якія не будуць баяцца, са страхам будуць прысутнічаць людзі на выбарчых участках у Жабінцы, у Будо-Кашалёва, у Гародні, у Менску. А тут сітуацыя малакантралюемая. Ну, вось калі яна малакантралюемая, то лепш проста пайсці на парушэнне нават свайго заканадаўства і забараніць такой велічэзнай колькасці людзей права удзельнічаць нават у гэтым фарсе. Ну, прыйдуць людзі, прагаласуюць, аднак усё адно ж ЦВК колькі налічыць, колькі напіша, столькі і будзе. Чаго тут баяцца ввогуле незразумела? Інтрыгі сапраўды няма, таму што галасаванне фармальна не пачалося, а ўсе лічбы ўжо прапісаны. І гэта галасаванне не бюлетэнямі, а пратаколамі. Але чаму ёсць страх? Страх, ён грунтуецца на тым, што ёсць перакананне, што істотная большасць беларусаў не падтрымліваюць рэжым. Ну тут усё проста. Калі б Лукашенко сапраўды кантраляваў сітуацыю, то далі б магчымасць галасаваць і за межамі Беларусі, і ўнутры краіны. Але калі такога пераканання няма, калі яны разумеюць, што калі даць людзям магчымасць прагаласаваць, то паўтараецца 2020 год. Ні Лукашенко, ні яго стаўленікі, яны не прахадныя. Таму тут ўсё відавочна, на шалі вагаў пераважвае вот эта мэтазгоднасць трымаць уладу цалкам, без астатку, пад татальным кантролем, вось праз такія спецаперацыі, якая ладзіцца 26 студзеня. А прапанова спадара Карпенкі прыехаць на радзіму і прагаласаваць на участках у абласных цэнтрах. Гэта такая форма цынізма? Улады загадзя ведаюць, што ніхто не скарыстаецца такой магчымасцю? Ну, натуральна, гэта ўсё ў адным флаконе. І цынізм, і страх – гэта адзін флакон. Натуральна, што запрашаць людзей, якіх выдавілі з краіны, тому што ім пагражае, ну, як мінімум,
свабода, а магчыма і ёсць пагроза і жыцця. Мы ўжо ведаем пэўная колькасць людзей якраз памерлі, загінулі, іх забілі фактычна вот у гэтых бараках гэтай калоніі. Таму гэта цынізм, ну не проста цынізм, а у Кубе. А чаму б, напрыклад, не дазволіць галасаваць у Расіі, дзе досыць вялікая таксама беларуская дыяспара, там жа ж можна зарганізаваць гэтую бяспеку, пра якую кажа спадар Карпенка, пры дапамозе рэжыму Пуціна. Як лічыце? Ну тут такая крышку гульня, мы забаранілі паўсюль. Нашалі вагу гэта пераважваем. Быццам мы трымаемся нейкіх правілаў, хаця правілаў няма. Так часта пачалі паказваць Ярмошыну, як ніколі, спадар Анатоль. Гэта досыць такі раздражняючы фактар для многіх беларусаў. Ці ёсць разуменне ў дзяржаўнай прапаганды, што ну так уласна рабіць нельга? Ці гэта робіцца так адмыслова? Ну, ведаеце, вараць борщ з таго, што ёсць. Ёсць Ярмошына, ну вот яе запрашаюць варыць гэты борщ. Ну, натуральна, што з такімі спікерамі тут нарываешся з таго скандала на іншым, то яна заяўляе, уваходзіць у вобраз Тацяны Ларынай і заяўляе, што быццам бы яе спрабаваў купіць спадар Карпенка, каля года 2 гады ўжо не было ў жывых. Таму, я думаю, тут якраз з пункту гледжання здаровага сэнсу трэба пускаць Ярмошыну часцей. Але разам з тым гэта сведчыць пра тое, што ну няма нейкіх людзей, якія маглі б быць пераканаўчыя для нават лукашэнкаўскага электарата. Не гаворыць ужо пра тых, хто там хістаецца. Выкарыстоўваюць тое, што ёсць. Ларынай няма, але вось бабуля Шапакляк, яна тут ёсць і спрабуюць задзейнічаць. Ну, я проста ведаю Карпенка і яго адносіны да такіх людзей, як Ярмошына. Пасля таго, як у 96-м годзе яна мусіла просто пайсці, ну, як мінімум у суд і трапіць, магчыма, за краты, а яна і прызначылі лічыць галасы. Гэта ж была наша гісторыя, кавалак нашай гісторыі, нашых узаемаадносін. Інацій Карпенка быў у парламенце ад Аб'яднанай грамадзянскай партыі, быў на пасадзе віцэ-спікера і быў адным з арганізатараў імпічмента Лукашэнка. І ён ведаў добра, хто такая Ярмошына і ці можна гуляць з ёй у нейкія гульні. Да таго ж і было разуменне, што Ярмошына, яна, конечно, сімвалічная фігура, але разам з тым ёсць і разуменне, што яна проста вінцік, яна нічога не вырашае. І ну, вырашае нават старэйшы лейтенант там КДБ больш важны для арганізацыі, чым яна. Яна проста агучвае тое, што ёй пішуць, і не больш таго. Разам з тым, сама спадарня Ярмошына вельмі актыўна ладзіць сустрэчы са студэнтамі, з старшакласнікамі. Тут якая мэта асноўная? Пераканаць моладзь, самую пратэстуючую групу грамадства ў тым, што спадарня Ярмошына мае цалкам рацыю ў тым, як праводзіліся гэтыя ўсе апошнія выбары цягам дзесяцігоддзяў, як яны фальсіфікаваліся? Ну, ведаеце, моладзь, якая б яна не была там, апалітычная, палітычная, але яна на ты з інтэрнэтам. І Google у дапамогу. Хто такая спадарня Ярмошына, нават калі ты яго не ведаеш, 2-3 клікі, і ты атрымаеш інфармацыю. І тут, мне падаецца, гэта таксама пракол уладаў напраўляць менавіта Ярмошыну, якая, ну, што яна зрабіла? Ну, заяўку ў кнігу рэкордаў Гіннеса, таму што усе выбарчыя кампаніі, якія яна фармальна арганізоўвала, гэта там 7 так званых, ну 6 при ёй парламенцкіх і 5 прэзідэнцкіх кампаній былі прызнаны нелегітымнымі, былі прызнаны лохатронам. І гэта заявка на кнігу рэкордаў Гіннеса. То з такім багажом, бэкграундам ісці там у студэнцкай аўдыторыі ці да старшакласнікаў, ну welcome, але які вынік? Сама Ярмошына заявіла пра тое, што ёй вельмі падабаюцца кампаніі прадказальныя, спакойныя, як вось гэтая кампанія 2025 года. Пра сюрпрызы мы ўжо неаднаразова казалі, іх наўрад ці варта чакаць. Тым не менш, спадарня Канапацкая, напэўна, мае нейкую
праграму адносна вызвалення палітвязняў. Прынамсі, так яна заявіла у апошнім сваім выступе на дзяржаўным тэлебачанні. Што гэта можа быць значыць, спадар Анатоль, ці ёсць увогуле нейкі прыклад таго, што спадарня Канапацкая можа быць альтэрнатыўным кандыдатам для Александра Лукашэнкі? Канапацкая, як і ўсе астатнія, гэта чальцы каманды Александра Лукашенка падчас спецаперацыі па ўтрыманню ўлады. Ніякіх тут сантыментаў быць не можа. Просто у кожнага ёсць свая роля, свая нейкая канкрэтная функцыя. Камуніст мусіць быць больш таким радыкальным, чым Лукашенко, там прапанаваць нешта, нацыяналізаваць, забраць, адабраць іх і так далей. У Канапацкай ёсць свая місія. Яе місія заключаецца ў наступным. Яна інструмент супрадзення вось той стратэгіі, якая прапанавана прыхільнікамі пераменаў на гэтую выбарчую кампанію. Не хадзіце, калі заставілі, прымусілі, прыйдзіце і прагаласуйце супраць усіх. Вось для таго, каб разжыжыць вот это супраць усіх, стварыць ілюзію, што быццам ёсць нейкая альтэрнатыва, і запускаюць Канапацкую. Ніякіх, падкрэсліваю, ілюзій тут быць не можа. І датычна ўжо палітвязняў. Я якраз сёння там адказаў Сергею Возняку, з якім мы давно ў палітыцы, які таксама гаворыць пра тое, што можна нешта будзе сказаць пра палітвязняў. Прабачце, калі б Канапацкая і там Возняк і астатнія хацелі нешта казаць пра палітвязняў, то яны ведаюць, што гэта такое. Гэта азначае, што 25 дзён выбарчай кампаніі павінны былі стаяць, дзе толькі можна, па ўсёй Беларусі пікеты з партрэтамі Бабарыкі, Статкевіча, Северінца і іншых палітвязняў. 25 дзён. Прайшла ўжо палова гэтай кампаніі. Вы бачылі хоць адзін пікет з выявамі палітычных вязняў? 25 дзён той жа Возняк, тая ж Канапацкая мусілі бы казаць у мікрафон свабоду палітвязняў. У Буда Кашалёва, у Гародні і паўсюль. Вы чулі дзе-небудзь, каб праз мегафон на вуліцы стаяла Канапацкая ці той жа Возняк і гаварылі пра гэта? Вы чулі, што яна выйшла там на выступ на радыё і тэлевізіі у майцы там з Статкевічам ці з Ціхановскім ці з Бабарыка? Не, а калі гэтага не, то гэта азначае, што это вот сказано просто такое слово, там, якое заўважуць, можа, журналісты, можа, такія людзі, якія больш-менш цікавяцца, але гэта не для грамадства, это не для выбаршчыкаў у Беларусі. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. За час баёў у Курскай вобласці войскі КНДР страцілі 3000 чалавек, 300 забітых і 2700 параненых, паведамляе выведка Паўднёвай Карэі. Тым часам Владзімір Зеленскі апублікаваў першае відэа допыту палонных паўночнакарэйцаў. Зеленскі зазначыў, што Украіна гатовая перадаць Кім Чен Ыну ягоных людзей, калі паўночнакарэйскі дыктатар зарганізуе іхны абмен на украінскіх жаўнераў з расійскага палону. Пра іншыя падзеі замежжа ў нашым аглядзе. У расійскім Энгельсе Саратаўскай вобласці праз 5 дзён пасля пачатку ўзгарання зліквідавалі пажар на мясцовай нафтабазе. 8 студзеня прадпрыемства атакавалі ўкраінскія беспілотнікі. Мясцовыя жыхары паведамлялі пра некалькі выбухаў. Згодна з інфармацыяй Генштабу ЗСУ, нафтабаза ў Энгельсе забяспечвала палівам мясцовы вайсковы аэрадром, з якога авіяцыя акупацыйнага войска абстрэльвала Украіну. Колькасць ахвяраў пажараў у Каліфорніі ўзрасла да 24 чалавек. Паліцыя разглядае версію падпалаў. Аднаго з падазрываных затрымалі. Яму можа пагражаць пажыццёвае зняволенне. Тым часам у Лос-Анджелесе агнём ахопленая плошча 60 квадратных міляў. Гэта больш за плошчу Парыжу. Эвакуяваны 180 тысячаў чалавек. У пацярпелых раёнах увялі каменданцкую гадзіну, каб не даць марадзёрам скарыстацца бедствам. Агонь знішчыў жылыя раёны гораду, у тым ліку дамы некаторых галівудскіх зорак. Сіноптыкі папярэджваюць, найбліжэйшымі днямі чакаецца ветранае сухое надвор'е, што можа значна пашырыць маштабы вогненнай стыхіі. Дзейны прэзідэнт Харватыі Зоран Міланович атрымаў упэўненую перамогу ў другім туры прэзідэнцкіх выбараў. Ён набраў амаль 75% галасоў, у той час як супернік, прадстаўнік кіроўнай партыі Харватская дэмакратычная садружнасць Драган Прымарац толькі 25%. Мілановича называюць адным з найбольшых прыхільнікаў Уладзіміра Пуціна сярод еўрапейскіх лідараў. Ён выступае супраць вайсковай дапамогі ўкраіне і крытыкуе пазіцыі Еўразвязу і НАТО.
Яшчэ больш інфармацыі можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Таксама заахвочваю зазіраць на нашу інтэрнэт-старонку belsat.ru, аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку. Дзякую, што вы з намі. Суд над афіцэрамі за заклік не парушаць закону. У будынку Менскага абласнога суда пачаўся працэс над 5 былымі супрацоўнікамі Міністэрства ўнутраных спраў. Мужчынам пагражае да 12 гадоў зняволення. Афіцеры ў адстаўцы Дмітрый Удовін, Андрей Дорожка, Вячеслав Ільін, Ігор Кісляк і Віталій Папроцкі доўгі час працавалі на кіраўнічых міліцэйскіх пасадах у Барысаве, Смалявічах і Жодзіне. 12 жніўня 2020 года, праз 3 дні пасля пачатку пратэстаў, яны разам запісалі зварот, дзе заклікалі былых калегаў не парушаць закону і не чыніць гвалту супраць уласнага народу. Праз 3,5 гады ўсіх 5 удзельнікаў відэазвароту затрымалі. Афіцэраў вінавацяць у быццам бы распальванні варожасці і нанесенні шкоды нацыянальнай бяспецы. Пра расправу над былымі супрацоўнікамі міліцыі Белсат паразмаўляў з былым следчым, а цяпер прадстаўніком ініцыятывы Белпол Андреем Остаповичем. По отношению к самим сотрудникам сделал точно аналогичный поступок, поэтому я их прекрасно понимаю. Это, скажем так, те люди, которые действительно знают, наверное, ту присягу, которую они давали, что там было за слова, что там было написано и какая там мысль основная передавалась, то есть служить своему народу, а не какому-то президенту или там узурпатору президента, потому что его уже сложно назвать президентом. И они, находясь сотрудником, очень каждый из нас понимал, что ответственность у нас будет намного сильнее и жестче к нам будут относиться, поэтому это очень смелые люди. Даже не касаясь политики и всего остального, обычно к всем тем, кто носил погоны и так далее, суд применяет более жесткое меру наказания, чем к гражданским лицам. Это всегда было в практике даже до 2020 года по коррупционным делам и по всем остальным, без разницы категории какого дела. А уже с тем отношением, которое режим показал к тем силовикам за эти все годы, которых он уже осудил, к такому отношению, которое сам лично столкнулся, и всем остальным мстят очень жестко, поэтому я думаю, что наказание будет одно из самых таких жестких, то есть максимально. Как показывала вся практика после 2020 года, каждый, кто не успел покинуть страну из силовиков и хоть как-то проявил нелояльность к режиму, особенно открыто, публично, что для них это было очень опасно и страшно, потому что могла посыпаться вся цепочка, и могли все силовики перейти на сторону народа. Естественно, из-за этого же страха, того пережитого страха, который они тогда ощутили, они в дальнейшем наказывали всех силовиков максимальными сроками. И поэтому чего-то нового ожидать от этого режима, что он пойдет на какие-то милосердные сроки, это, на мой взгляд, исключено. Рашэнне, што стала лёсавызначальным для былога беларускага добраахвотніка. Узламаная перапіска былога намесніка камандзіра палка Каліноўскага Вадзіма Кабанчука можа праліць святло на матывы, па якіх Украіна магла забараніць уезд на сваю тэрыторыю былому каліноўцу Васілю Верамейчуку, што ўрэшце рэшт прывяло апошняга ў рукі лукашэнкаўскага КДБ. У размове з адмысловым спавяшчальнікам офісу Ціханаўскай ва ўкраіне Геннадзем Маньком Кабанчук далучае файлы з фота Васіля Верамейчыка на пазыўны пацук ды інфармацыі пра добраахвотніка. Кабанчук сцвярджае пра даўнія сувязі Верамейчыка з Вадзімам Пракоп'евым. Як зазначае наша Ніва, няма доказаў, што менавіта гэта сталася падставай унясення Верамейчыка ў чорны спіс украінскіх спецслужбаў. Аднак крыніцы выдання пацвярджаюць, у асобе Пракоп'ева і Валера Сахашчыка былое кіраўніцтва палка бачыла небяспеку, а сам Верамейчык быў крытычна настроены да былога штабу. Пасля адмовы Украіны ва ўездзе для Васіля Верамейчыка перабыванне былога добраахвотніка на сваёй тэрыторыі непажаданым прызнала і Літва, пасля чаго Васіль пастанавіў паляцець у В'етнам, дзе яго затрымалі і перадалі лукашэнкаўскаму КДБ. З намі на сувязі Евгенія Верамейчык, жонка былога байца палка Костася Каліноўскага Васіля Верамейчыка. Спадарня Евгенія, вітаю вас. Вітаю.
Як вы адрэагавалі на інфармацыю, якая з'явілася днямі ў выніку зліву тэлеграм-перапісак Вадзіма Кабанчука, якая беспасрэдна тычыцца вашага мужа? Я адчула палёгку, таму што цяпер тое, аб чым мы з Васілём ведалі альбо здагадваліся на 99%, цяпер гэта стала вядома публічна. І ў нас з'явіліся нейкія фармальныя доказы, на падставе якіх мы можам цяпер звяртацца да асобаў, датычаных таго, што ў Васіля з'явілася забарона на знаходжанне ва ўкраіне. Што вы маеце на ўвазе, што беспасярэдня Вадзім Кабанчук альбо кіраўніцтва палка зрабіла ўсё магчымае, каб Васілю забаранілі ўезд ва ўкраіну, так разумею? Так, так. Што думаеце, ці уласна ў гэтай сітуацыі спадар Вадзім Кабанчук меўся нейкім чынам вытлумачыцца з вамі, ці ён ужо звязваўся з вамі на гэты конт? Не, спадар Вадзім Кабанчук са мной не звязваўся. Я пакінула яму там каментар пад допісам у Фейсбуку, на што ён мне адказаў, што ён не вельмі разумее, навошта займацца зараз гэтым пытаннем, што з таго, што мы будзем здымаць гэту, ці знімем гэту забарону ці не, якія наступствы гэта будзе мець. Я гэтую бяседу не працягвала з ім у сацыяльных сетках і вось звярнулася да журналістаў, таму што хацела, каб мой каментар пачула як мага больш людзей і зварот мой таксама. Але як думаеце, пра што ўвогуле сведчыць гэтая сітуацыя? Пра што сведчыць сітуацыя саміх зліваў, ці тое, што мы пра прапіску, што вы маеце на ўвазе? Я маю на ўвазе, што Вадзім Кабанчук, як у мінулым намеснік камандзіра палка Кастуся Каліноўскага, уласна, ну вось у гэтай перапісцы так ці інакш закрануў пытанне уезду, не ўезду вашага мужа ва ўкраіну, хаця ваш муж беспасярэдня ваяваў за тое, каб Украіна змагалася з ворагам, з агрэсарам. Я гэта маю на ўвазе. Так, ну і ўсё так, і мы цяпер бачым, што Васіля скарысталі дзеля дасягнення мэтаў іншых людзей. Мы ведалі, што ў палку адбываецца нейкі падзел уладаў, што полк, тут трэба разумець, так, што кіраўніцтва палка цяпер іншае. То бок мы кажам пра 2022 год і пра тых людзей, якія былі ва ўладзе ў кіраўніцтве палка на той час. Што гэтыя людзі, яны хацелі захаваць манаполію на беларускі рух ва ўкраіне, яны не жадалі, не ведаю, прыслухоўвацца, дзяліцца гэтай уладай і рабілі ўсё магчымае, каб не пакідаць побач з сабой нейкіх людзей, якія прэтэндавалі, ну, таксама на нейкае кіраўніцтва, на тое, каб выказваць свае думкі. Ну і Васіль, уласна, быў такім чалавекам. У інтэрв'ю выдання «Наша Ніва» Вадзім Пракоп'еў заявіў, што не мае нейкага беспасярэдняга стасунку з Васілём Верамейчыкам, ці прынамсі гэтага не меў у мінулым. Што вам, спадарня Евгенія, пра гэта вядома? Ці тут ключавая фігура ў ўсёй гэтай справе спадар Вадзім? Не буду кідацца абвінавачваннямі, я не ведаю, хто ключавая асоба, але я ведаю дакладна ад Васіля, што ў яго былі падазрэнні і, можна сказаць, упэўненасць, што Вадзім Кабанчук быў адзін з тых людзей, якія зрабілі ўсё магчымае, каб у Васіля з'явілася забарона ва ўкраіну. Васіль гэта не раз са мной абмяркоўваў у 22-м годзе, пазней у 23-м годзе. Доказаў у яго ніякіх не было, атрымаць іх было вельмі складана, але ён быў у гэтым упэўнены. А што з Літвой? Чаму так адбылася, на ваш погляд? Бо Украіна, вядома, як у гэтай сітуацыі мы бачым, забараніла ўезд Васілю. І тыя ж праблемы былі для ўезду ўкраіны еўразвязу у вашага мужа. Так, Літва ў 23-м годзе забараніла Васілю знаходжанне на тэрыторыі Літвы на 5 гадоў і таксама ўезд на тэрыторыю еўразвяза. Чаму так адбылося? Ну, па-першае, гэта нейкія новыя міграцыйныя правілы. Цяпер мы ведаем, што усе... Ну, то бок, гэта не адзіны выпадак цяпер ужо з Васілём, калі пазбаўляюць дазволу на жыхарства людзей, якія раней служылі ў войску Лукашэнкі. Так, былі афіцэрамі беларускай арміі. Па-другое, у нас таксама няма... Ніхто нам гэтага не тлумачыць, але нельга выключаць той магчымасці, што Літва, яны цяпер знаходзяцца ў вельмі добрых зносінах з Украінай, яны паглядзелі на тое, што там у чалавека забарона на ўезд ва ўкраіну, значыць, штосьці там нечыстае было з гэтымі справамі, ну і чаму мы будзем дазваляць гэтаму чалавеку знаходзіцца ва Літве. То бок я думаю, што яны маглі проста даверыцца Украіне, ну і вось так праявіць нейкую салідарнасць, што цалкам зразумела.
Што вам вядома на дадзены момант пра стан Васіля і што з ім адбываецца? Усё, што мы ведаем, што ён знаходзіцца ў СІЗА КДБ, і ад яго дайшло пару лістоў, можна сказаць, што ў стане ён нармальным, больш мы нічога не ведаем, ніякіх падрабязнасцей крымінальных справаў на яго заведзеных, ніякіх дакументаў нам нічога не вядома. Спадарня Евгенія, у сувязі з усёй гэтай сітуацыяй да каго і з якімі словамі вы б хацелі б звярнуцца? Дзякую за тое, што даеце слова. Я б вельмі хацела звярнуцца да аб'яднанага пераходнага кабінета, таму што менавіта ў яго складзе цяпер знаходзіцца спадар Вадзім Кабанчук. Там ён адказвае за напрамак нацыянальнай бяспекі. А таксама звярнуцца да кіраўніцтва палка Каліноўскага, да якога 22-м годзе належаў спадар Кабанчук, калі адбываліся важныя для нас гэты падзеі, і ўласна да спадара Кабанчука. І я спадзяюся, што нас з вамі аб'ядноўвае жаданне бачыць вольную Беларусь, дзе будуць панаваць пашана да правоў чалавека і да закона. А калі гэта так, то мы мусім не забываць, што адна з найгалоўнейшых каштоўнасцей, што ляжыць у аснове канцэпцыі гэтых правоў чалавека, гэта чалавечая годнасць. І мы мусім паважаць чалавечую годнасць Васіля. Мы мусім прызнаваць яго такім самадастатковым чалавекам і не выкарыстоўваць яго ў мэтах у дасягнення мэтаў іншых людзей. І мы бачым, што забарона на знаходжанне ў Украіне яна стала вынікам не нейкіх асабістых учынкаў Васіля, а гэта вынік падзелу ўлады, жаданне захаваць манаполію на беларускі рух ва ўкраіне. І цяпер мы мусім зрабіць усё ад нас залежнае, каб ачысціць імя Васіля. І па-другое, калі мы таксама ўсе разам імкнемся да Беларусі, дзе будзе панаваць права, то калі у нас ёсць нейкія абвінавачванні, гэта ўсё мусіць адбывацца вельмі празрыста. Мы не карыстаемся сваімі нейкімі сувязямі з міграцыяй, з СБУ ці нейкі іншыя. Калі у вас ёсць нейкія абвінавачванні, пакажыце іх. Калі гэта не, то прызнайце, што вы зрабілі памылку і зрабіце ўсё ад вас залежнае, каб гэту памылку выправіць. І што мне важна як прадстаўніку сям'і Васіля, што мы цяпер, канешне ж, працуем рознымі шляхамі, каб вызваліць майго мужа. І мы працуем з рознымі арганізацыямі, з рознымі краінамі. І заўсёды гэты факт таго, што ёсць забарона, ён выклікае шмат пытанняў. Таму для нас, каб працягваць гэту справу, каб гэты кейс з Васілём ён выглядаў больш зразумела іншымі арганізацыямі, іншымі краінамі. Мы мусім сказаць, што так, забарона была, але гэта была памылковая забарона, і яна была знята. Таму для нас гэта вельмі важна з усіх пералічаных мною пунктаў гледжання. Вельмі спадзяемся, што ў аб'яднаным пераходным кабінеце адрэагуюць таксама на гэтую сітуацыю. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Я уже в своем фейсбуке патлумачыў, што я не маю дачынення да забароны на ўезд Веремейчыка в Украіну. І мне было б дзіўна, каб нехта з беларусаў меў такое дачыненне. Гэта прэрагатыва украінскіх служб. Яны бароняць свае нацыянальныя інтарэсы, сыходзячы са сваіх пазіцый, і яны нават не пасвящаюць іншых, а тым больш сторонніх людзей, на якой падставе ці іншаму персоне выносіцца гэта забарона. Таму, повторять мне еще раз, что я не маю датычнасці, добра скажу, я не маю датычнасці. По сфере дзейнасці бяспекавай абмеркаванні у нас адбывались не толькі по Веремейчыку, і по іншых людзях. І, в принципе, можно сказать, что это такі працоўны працэс. Просто вырвали из контекста гэту фразу, дзе было прозвішча Веремейчыка, і чамусьці пришили к справе, что яна звязана з забаронай ему на въезд. Там Веремейчык тады при той размове, наколькі я памятаю, ён просто усплыў фактычна ускосна, тому что з'явилась еще додатковая информация про связи людей, которые нас цікавили, и в этом поле потрапил и Веремейчык. Але еще раз нагадываю, что эта размова была летом 2023 года, наколькі верыць выданню нашай Нівы, якого праводзіла, напэўна, некае даследаванне журналістка, што Веремейчыку далі забарону на в'езд в Украіну на пачатку 23 года, то есть за паўгады да всех гэтых падзей. На сёння ў нас усе навіны, літаральна праз імгненне, агляд самых цікавых відэаматэрыялаў з нашых сацыяльных сетак і YouTube-каналаў.
у нашай новай праграме онлайн. Запрашаем. Вітаю гаспадарства, з вами Белсат онлайн і Віталь Бабін. Прапануем агляд нашых матэрыялаў з сацыяльных сетак, якія могуць вас зацікавіць. Ці рыхтуюцца беларусы да блакавання інтэрнэту на выбарах? Адпаведнае пытанне правілі нашыя калегі на YouTube-канале Белсат Нау. А пытанне паўстала адразу пасля таго, як у ноч на 10 студзеня на тэрыторыю Беларусі перасталі адкрывацца сервісы YouTube, Telegram, TikTok ды іншыя. Бальшыня гледачоў каналу Белсат Нау думае, што ўлады рыхтуюцца блакаваць сацыяльныя сеткі. Варыянты тэхнічнай збогі, супадзення, не звязаныя з выбарамі, набралі невялікую колькасць галасоў. Шэраг палітолагаў зрабіў высновы, што гэтак рэжым Лукашэнкі тэстуе вымыканне інтэрнэту ў дзень правядзення так званых выбараў прэзідэнта 26 студзеня. Паводле інтэрнэт-правайдераў, гэта былі планавыя працы. На старонцы Белсату у Фейсбуку можна знайсці фотафакт, як рэжым Лукашэнкі выхоўвае дзяцей. Нашыя калегі звярнулі ўвагу на здымкі з Ельскага раёну на межы з Украінаю. На фота школьнікі бяруць удзел у выставах узбраення, дзе кожнаму даюць патрымаць у руках зброю. Таксама дзяцей водзяць на мітынгі да савецкіх помнікаў і заахвочваюць навучацца ў мілітарызаваных класах. Улады мяркуюць, што такія акцыі ператвораць малых беларусаў у патрыётаў рэжыму. Кадры былі зробленыя ў дзень вызвалення Ельскага раёну ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў 11 студзеня. А цяпер зазірнём у Інстаграм Белсату. Нашы калегі ствараюць уласны кантэнт. Звярніце ўвагу на допіс да дня нараджэння славутага спевака і кампазітара Владзіміра Мулявіна. 12 студзеня яму магло б споўніцца 84 гады. Неймаверныя кадры з Беларусі публікуе наша YouTube-рэдакцыя на відэа шлюбныя гульні зуброў на тэрыторыі Налібоцкай пушчы. Гэта і шмат іншых відэа можна знайсці ў шорцах каналу Белсат Нау. Чароўная прырода. У заснежанай Налібоцкай пушчы зубры ладзяць незвычайныя шлюбныя гульні. І на гэтым у нас усё. Яшчэ больш цікавай інфармацыі шукайце ў YouTube, Інстаграме ды іншых сетках Белсату. Да сустрэчы!